Не одно десятигоддзе чакання і шлях ад старога драўлянага збудавання да ультрасучаснага цэнтра. У Рагачове адбылося тое, пра што марылі пакаленні чэмпіёнаў яшчэ з савецкіх часоў. Сёння байдаркі каноэ мяняюць прапіску. Легендарная школа веславання, якая выхавала дзясяткі майстроў міжнароднага класа, нарэшце адчыніла дзверы свайго новага дома, сучаснага эллингу, які тут чакалі з савецкіх часоў. Разница колоссальна по сравнению с тем, что было. Вот мы сейчас смотрели фотографии, можно посмотреть, что тут уже разваливались стены, крыша уже прогнулась. А сейчас тут комплекс олимпийский. Можно сказать, что сюда даже национальная команда приезжала выступать, точнее тренироваться, подходить подготовку к каким-нибудь международным соревнованиям, особенно в летний период. Тут есть у нас, получается, Камарина, там где стоячая вода. Вот там можно дистанцию готовить, река по течению, против течения, зал, бассейн. У нас есть все условия теперь. Раньше этого не хватало. Залатыя медалі насуперак бытавым незручнасцям. Дзесяцігоддзямі рагачоўскія весляры захоўвалі інвентар у старым памяшканні, а шлях ад вады да раздзявалак вымяралі сотнямі метраў крутога ўздыму. Зараз гэта ў мінулым. Новы эллинг – гэта адказ на запыты пакаленню спартсменаў. Ксенія Крывашеева прыйшла ў веславанне зусім нядаўна, але ўжо сёння разумее, калі база сусветнага ўзроўню, мары аб алімпійскім золаце становяцца рэальнасцю значна хутчэй. Я мечтаю съездить на область и на республику, чтобы добиться там хороших успехов и результатов. Мне понравилось здесь очень. Здесь много лодок, красиво, просторно, больше места. Комфорт, масштаб і прадуктыўнасць у новым аб'екце стварылі ўсе ўмовы, каб каваць золата і не марнаваць час на дробязі. Эллинг узвялі ўсяго за год. Тут уладкавалі не толькі сховішча для лодак, але і камфортную базу з раздзявалкамі і трэнажорнай залай. Зручны пірс скарачае шлях да вады да секунд, а блізкасць стадыёна і бассейна дазваляе праводзіць комплексныя трэніроўкі ў адным месцы. Изначально была база, на которой не было ни душевых, ни туалетов, то есть было холодно. Дети были в трудных условиях росли, но сами понимаете, когда хорошие условия, результат, я уверена, что будет намного выше. У нас очень потенциальные тренера высшей категории, вырастили многочисленных кандидатов мастеров спорта международного класса. Достойный результат. И я уверена, что у нас дальше будет высокий результат. И сочетание с плавательным бассейном, который здесь существует, вот это сказка. Вот, понимаете, да. Приятно очень приходить в такие условия. Эллинги широкие, выход на воду. Все, что касается вот этой бытовухи, которая существует для развития и понимания, это раздевалки для переодевания. И очень мне понравился сам украшен берег, понимаете. Это вот еще, особенно это будет очень притягивать будут детей с родителями. И поэтому сказка в Рагачове сбылась. Такія аб'екты змяняюць жыццё рэгіёнаў, ператвараючы звычайныя гарады ў сапраўдныя цэнтры прыцягнення. Гэта інвестыцыі не проста ў сцены і лодкі, а ў характар і здароўе сотняў дзяцей. У Рагачове стварылі падмурак, на якім вырасце новае пакаленне моцных і паспяховых спартсменаў. А значыць, легендарная школа веславання яшчэ не раз гучна заявіць пра сябе. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».